Прывітанне, сябры, мяне зовут Наста Роуда, вы на канале ТОК, і у нас новы выпуск ТОК Шорт. Сёння мы размаўляем о прызначэнні новага міністра замежных спраў Сергея Алейніка. А наш суразмоўца гэта Павел Латушка, намеснік кіраўніка пераходнага кабінета Светланы Ціханоўскай, і палітычны аналітык, колішні супрацоўнік МЗС Беларусі Павел Слюнкін. Павел, хочу с вами поговорить про призначение новым министром замежных справ Сергея Алейніка. Вы, как человек, который 20 годов его ведает, конечно, можете сказать про его ці не найбольш. И тому первое, что мне цікаво, конечно, что это за человек, как его можно характеризовать, какие его мощные, слабые боки, каким вы его запомнили? Ну, гэта прафесійны кадравы дыпламат, зразумела, ён пачаў працаваць у сістэме МЗС дзесьці з 1992 года, фактычна, калі стваралася незалежнае міністэрства замежных спраў Беларусі. Чалавек, які прайшоў кар'еру і праз пасады амбасадарам, двойчы быў намеснікам міністра і быў прызначаны з пазіцыі першага намесніка. Ён чалавек прафесійны, даволі добра падрыхтаваны, чалавек шматслоўны, вельмі доўга выказвае свае думкі, можа перабіць суразмоўца і яшчэ раз паўтарыць гэтую думку наверх, і можа паўтарыць яшчэ трэці раз, выкарыстоўваючы іншыя словы, і гэта зацягвае размовы. Я нават памятаю, такія былі, ну, цікавыя сітуацыі, калі нават за размовай можна было пераехаць у іншую краіну, бо чалавек не мог спыніцца. Гэта праблема можа ў тым, што ён не можа давесці даволі дакладна тую думку, якую неабходна давесці да суразмоўцы. Гэта чалавек, які не павышае голас, ён не эмацыйны чалавек, і ты, хто працаваў побач з ім, гэта падкрэслівалі. З іншага боку, гэта чалавек не ініцыятыўны. Ён не той, хто будзе прапаноўваць нейкія стратэгічныя рашэнні, нейкія стратэгічныя крокі, але гэта той чалавек, які ўсё ж такі кадравы дыпламат і будзе спрабаваць выкарыстаць кадравы застаўшыся мінімальны кадравы патэнцыял у сістэме Міністэрства замежных спраў Беларусі. І тое, што учора прагучала з вуснаў Галоўчынкі прэм'ер-міністра, што трэба памяняць кадравую службу МЗС, звольніць, прыняць там эканамістаў, прамыслоўцаў і гэтак далей. Я перакананы, што, па-першае, Алейнік гэтага не зробіць, бо ён хутчэй будзе старацца захаваць хаця ж бы тыя кадры, якія засталіся, і так мінімальна. З другога боку, павагі да Галоўчынкі ніякай нема ў Беларусі. Гэта былы амбасадар, які таксама падпарадкоўваўся калісьці там ужо Алейніку, і Галоўчынка не мае аўтарытэту ні ва ўрадзе, ні ва Ўкраіне, тым больш ні ў прабачце Алейніка. Ён можа слухаць, але, канешне, не абавязкова выконваць. Я хачу сказаць, што ён, калі працаваў шэфам пратакола, канешне, ён таксама праяўляў лаяльнасць, і гэтая лаяльнасць у яго будзе прысутнічаць у працы, я перакананы, і кожнага дня. Мне цікава, канешне, даведацца пра яго стасункі з Макеем, наколькі былі яны блізкія. Ясна, што ён быў на вяселлі Макея, то, напэўна ж, не чужыя людзі. Сапраўды, он разам са сваёй жонкаю быў сведкам на другім вяселлі Макея з Верай Паліковай Макей, таму яны сябравалі. Сябраваць яны пачалі яшчэ з 90-х гадоў у сістэме МЗС. Пазней іх сяброўства больш стала блізкім, калі Алейнік быў прызначаны кіраўніком службы дзяржаўнага пратакола Рэспублікі Беларусь, а Макей быў першым памочнікам Лукашэнкі, так званым дзеншчыком, які кожны дзень 24 гадзіны 7 дзён на тыдзень фактычна знаходзіцца каля цела свайго гаспадара. Што такое кіраўнік службы дзяржаўнага пратакола? Гэта той чалавек, які выязджае напярэдадні ўсіх афіцыйных, рабочых і прыватных візітах Лукашэнку за мяжу, падрыхтоўвае візіт, усе маршруты, пачынаючы ад прылёту самалёта, заканчваючы да адлёта самалёта, ён праходзіць усе памяшканні, усе маршруты, ён заходзіць у залу першым, ён глядзіць, як стаяць карткі на сталах, як паперкі ляжаць, ён павінен ведаць, хто з якога боку заходзіць, выходзіць, як працуе прэса. Значыцца, гэты чалавек павінен ведаць усе звычкі свайго гаспадара. Так што Алейнік вывучыў усе звычкі Лукашэнка, і ён да яго прызвычайны. З іншага боку, і Лукашэнка, прызначаючы на пасаду Алейніка, прымаў гэта рашэнне выключна з таго, што ён можа давяраць. Я памятаю, у 2008 годзе Макей прапаноўваў пасля сябе прызначыць першым памочнікам Лукашэнкі Алексея Скрыпко, які працаваў да гэтага паслом у Італіі. І Лукашэнка адмовіўся
прызначыць яго першым памочнікам, таму што ён сказаў: я яму не давяраю, я яго не ведаю. Вось Алейнік той чалавек, які мае давер у Лукашэнку, бо ён працаваў кіраўніком службы дзяржпратакола. Дарэчы, кіраўнік службы дзяржпратакола працуе з усімі замежнымі гасцямі і ў Беларусі, калі прыязджаюць яны да Лукашэнкі. Сустрэчы ў рэзідэнцыях прыватных, ну, у Лукашэнкі ўсе прыватна-дзяржаўныя, гэта ж яго ўсё, вся Беларусь ён так лічыць. Таму ён бываў бізнесмены, прыватныя перамовы. Трэба таксама сказаць, што з Макеем яны апошнім часам не ладзілі. Два месяцы таму назад нам паступіла інфармацыя, што Алейнік пайшоў на ўзгадненне на пасаду міністра замежных справ. Гэта мы даведаліся праз сістэму праверкі кандыдатаў, бо яна праходзіць розныя ўзроўні: камітэт дзяржконтроля, дзяржсакратарыят Савета бяспекі, савет міністраў і гэтак далей. Нам такая інфармацыя прыйшла, і я ведаю, што з гэтага моманта пачаліся праблемы ў взаемаадносінах Макея Алейніка, бо сябр пачаў фактычна ісці за ім на месца Макея. А Макею нічога не прапанаваў Лукашэнка. І гэта таксама псіхалагічны ціск, які быў. Так што чорная кошка нейкая напярэдадні, наколькі я ведаю, прабегла паміж Алейнікам і Макеем. Але як вы думаеце, чаму Лукашэнка мог засумнявацца ў Макеі? Што магло яго вымусіць шукаць яму замену? Мы бачым, што сёння міністр замежных справ Беларусі не адыгрывае ніякай ролі ў дзяржаўных структурах улады. Яна зменшана практычна да нуля. Меркаванне міністра замежных справ не ўлічваецца. Калі б яно ўлічвалася, то не было бы такой драматычнай, фатальнай знешняй палітыкі, якая проста адсутнічае з МЗС Беларусі і з афіцыйнымі нелегітымнымі асобамі, але ўсё ж такі так паўафіцыйнымі, сказаць, функцыянальна афіцыйнымі, скажу лепш так. Ніхто не хоча сустракацца. Няма ніякай камунікацыі, адносіны толькі пагаршаюцца. І Макей перастаў мець доступ да цела Лукашэнкі. Лукашэнка перастаў яму верыць і нават папярэдзіў яго падчас адной сустрэчы, што калі будзе ўведзены чарговы санкцыйны пакет у адносінах да Беларусі, вы страціце сваю пасаду, пакуйце свае рэчы. Ну, так фактычна і сталася, санкцыі не прыпыняюцца, толькі павялічваюцца, і Макей гэтую пасаду страціў. Ёсць, канешна, такая неафіцыйная, непацверджаная інфармацыя, што нібы са спецслужбаў пачала паступаць звесткі, што ідзе не які выцік інфармацыі ў бок захаду са структуру Міністэрства замежных справ Беларусі, і тут бы падазрэнне было кінута на асобу Макея. Гэта магло быць яшчэ дадатковым фактарам. Ну, мы бачым, якое прыніжэнне рабіў Лукашэнка ў адносінах да Макея, калі ён яго ваенна-транспартным самалётам адпраўляў, ён не мог прыходзіць да яго на даклады, ён бываў толькі на агульных сустрэчах там з генералами. Ён, дарэчы, можа сказаць, адзін з невялікіх грамадзянскіх асобах, хто прымаў удзел у закрытых нарадах, звязаных з вайсковай ваенна-палітычнай тэматыкай. Так што ён сапраўды валодаў даволі значнымі звесткамі інфармацыі. Але я лічу, што ўсё ж такі такая версія не вельмі як бы рэальная, бо ўсё ж такі мы павінны прызнаць асобу Макея, той чалавек, які быў адказны за шматлікі рэпрэсіі яшчэ пачынаючы з 2010 года. Працуючы памочнікам Лукашэнкі, ён выконваў все яго загады па знішэнню дэмакратычнага руху апазіцыі, грамадзянскіх ініцыятываў. І пазней стаў міністрам за апошнія два гады. Ён зрабіў столькі дрэннага за дзяржаву, што ўсё, што ён спрабаваў нібы зрабіць для лібералізацыі, на гэтым усім ён паставіў моцны вялікі крыж. Хто мог лабіраваць Алейніка? Віктор Лукашэнка. Наколькі я ведаў з сістэмы міністра замежных справ, гэта тая асоба, якая крышывала Алейніка, з якім ён раіўся, з якім ён вырашаў усе праблемныя пытанні, якія ўзнікалі ў яго ў жыцці і па прасоўванні па службовай пасадзе. Таму гэта чалавек Віктара Лукашэнка, практычна ў гэтым перакананы. Дарэчы, калісьці Алейнік, дзякуючы свайму дыпламатычнаму досведу, дапамог Віктару Лукашэнку у кантактах у арабскім свеце. Я разумею, што гэта дало і магчымасці пазней сфарміраваць нелегальны бізнес Лукашэнкі ў аб'яднаных арабскіх эміратах, у Катары. І гэта ўжо несумненна. Ён сфарміраваны праз алігархаў беларускіх, праз тых кашалькі, які кантралююць бізнес Лукашэнкі. Ну, таксама мы ведаем, што Швейцарія, са Швейцарыяй Віктар Лукашэнка таксама вёў перамовы з банкавскімі фінансавымі структурамі. Тады я
памятаю, яшчэ калі працаваў паслом з банкам Ротшыльдаў, была размова, і не толькі, з іншымі фінансавымі установамі, швейцарскімі ў тым ліку, пра, напрыклад, прыватызацыю Беларусьбанка. І ў гэтым усім удзельнічаў Віктор Лукашэнка. Хтось запытаецца, чаму? Якое ён мае дачыненне? Ну, бо гэта грошы. А там, дзе вялікія грошы, можна атрымаць сабе ў кішэню вялікія грошы. Так што гэта таксама другая па багацці асоба ў Беларусі, гэта сын дыктатара Лукашэнкі. І Алейнік дапамагаў, працуючы ў Швейцарыі, і пазней, будучы яшчэ намеснікам міністра, маючы дыпламатычныя сувязі ў рэалізацыі ўсіх гэтых схемаў. А апошнім часам мы ведаем, што якраз такі Алейнік актыўна пачаў камунікаваць з Швейцарыяй. Яго заслуга, што амбасада ўручыла лісты Лукашэнку, што выклікала ў нас, канешне, крытычную рэакцыю. Яго заслуга ў тым, што ён зараз праз пасярэдніцтва швейцарскай кампаніі, нанятай некаторымі заходнімі фондамі, пачаў камунікацыю з Захадам. Яна пакуль не мае характар перамоваў. Я хацеў бы тут зразу засцярогу зрабіць, але камунікацыя такая ёсць. Ён, канешне, выкарыстоўвае таксама сваю пасаду ў Ватыкане. Дарэчы, вось мне цікава, яго вызвалілі ад амбасадара ў Ватыкане. Бо гэта такая таксама, ну, не выключная сітуацыя, але рэдка спатыкальная, калі намеснік міністра замежных справ, пазней будучы паслом у Вялікабрытаніі, ён захоўваў увесь гэты час пасаду амбасадара ў Ватыкане. І вызваленне палітычных зняволеных у 15-16 годзе, я браў удзел у гэтых перамовах, канешне, у тых краінах, дзе я ўдзельнічаў, у Мінску таксама, было звязана з тым, што Алейнік быў інструментам выканання гэтай задачы, бо задачу ставіў, канешне, Лукашэнка, зможа з падачы Макея, узаемны абмен, я кажу, што трэба лібералізавацца, трэба не лібералізавацца, гэта не было мэтай. Трэба была ідэя зрабіць нейкі мосцік на захад, каб можа нейкую раўнавагу паказаць у адносінах да Расіі. Гэта была гульня з Пуціным, каб ад Пуціна атрымаць больш, не дзеля таго, каб зрабіць беларусам лепш, а для таго, каб ад Пуціна атрымаць больш для Лукашэнкі, каб той заплаціў яму больш грошу. Так вось ён быў інструментам. І зараз ён, я думаю, першыя крокі, якія зробіць, гэта будзе Ватыкан. Гэта будзе актывізацыя гэтых кантактаў. Ну, першы крок ён зрабіў, ён пазваніў, праўда, Лаўрову, я тут не памыліўся, а яшчэ міністру замежных справ Венесуэлы. Ну, галоўныя сябры Беларусі, зразумела, вялікія дзяржавы. Вось. Ну, он будзе з Ватыканам сустракацца. Я думаю, што не выключаю, што і паездкі могуць адбыцца яго зноў у Швейцарыю, у Італію, у Ватыкан. Гэта нельга. Ён не трапіў у санкцыйныя спіскі. Яны будуць прапаноўваць як нейкі пакет. Гэта будзе, так скажам, права першай шлюбнай ночы. Але пытанне ў тым, што я перакананы, што вынікам гэтай першай шлюбнай ночы будзе адсутнасць задавальнення з абодвух бакоў. Бо я не ўяўляю сабе, што сёння можа прапанаваць Алейнік, а ён нічога не можа прапанаваць. Ён можа прапанаваць толькі са згоды Лукашэнкі. Што Лукашэнка прапануе вызваліць усіх палітзняволеных, перапыніць рэпрэсіі, адменіць законы аб смяротным пакаранні, адменіць законы аб пазбаўленні грамадзянства. Што зробіць такога Лукашэнка? Адновіць дзейнасць пазаўрадавых арганізацый. Ну, канешне, кропкавыя крокі могуць быць звязаны з палітзняволенымі. Важна, каб людзі выходзілі на волю. Я тут буду, канешне, за тое мы за кожнага павінны весці барацьбу. Але прынцыповых прапановаў ён не ў стане ні прапанаваць, ні прывесці. Але гэты інструменты ён пачне выкарыстоўваць. Чаму Лукашэнка вось у сённяшняй сітуацыі ўсё ж такі зрабіў выбар на карысць Алейніка, разумеючы, што гэта, ну, нібыта ён пакідае сабе такія шляхі адыходу? Да, гэта нейкі мэсэдж Захаду. Гэта трохі антымесэдж Пуціну, бо ўсё ж такі Алейнік займаўся больш еўрапейскай палітыкай. Ну, зноў жа такі, мэсэдж можа быць. Права першай шлюбнай ночы таксама. Што будзе за гэтым? Вяселля? Вяселля не будзе. Я ў гэтым перакананы. Ну, яно, калі яно хтосьці паспрабуе да яго, на яго пайсці, нават зарушаны арганізаваць, то, прабачце, гэта будзе здрада ўсіх тых беларусаў, якія сядзяць, якія терпяць, якія выехалі за мяжу, якія пад рэпрэсіямі, якія забіты, здрада перад сем'ямі тых, каго забілі, здрада будзе з боку тых партнёраў заходніх, якія гэта зробяць, і здрада перад сваімі прынцыпамі. Да, мы разумеем, што палітыка вельмі часта дыктуе свае умовы, але ўсё ж такі гэта будзе здрада, і гэта трэба сказаць адназначна. Тым больш, нейкія канфідэнцыйныя размовы па-за спінамі дэмакратычных сілаў Беларусі, гэта таксама непрымальная сітуацыя. Ёсць такое выраз вядомы: «Ніц о нас без нас». То значыцца, без нас немагчыма аб гэтым размаўляць, бо мы хто? Мы тады закладнікі у каго? У рэжыма?
закладнікі у наших заходніх партнёраў? Не, мы не пагаджаемся, мы не закладнікі. Мы грамадзяне, мы будзем мець свае правы. Трэба яшчэ зразумець, Алейнік абсалютна не нацыянальна арыентаваны чалавек, не пра беларускі, не падтрымліваў ніколі, не бачу ні беларускую мову, ні беларускую культуру, не памятаю яго выступленняў на беларускай мове. Можа, памыляюся, можа, знойдзецца дзесьці ў інтэрнэце. Я памятаю паседжанне ва ўрадзе, калі я быў міністрам культуры, а ён быў як намеснік міністра, прадстаўлялі мы праграму «Беларусы за межжа» і закон аб беларусах. І ён выступіў супраць, па фактычна па тэхнічных прычынах спрабаваў заблакаваць прыняцце гэтых актаў. Гэта таксама для мяне быў такі моцны сігнал, што чалавеку гэта не цікава. Беларусы за межа, беларуская культура за межой, адукацыя беларусы за межой. Не, гэта яму не цікава. Гэта не з'яўляецца яго прыярытэтам. Калі ў чалавека няма каранёў беларускіх, калі няма гэтай базы, ну якую знешнюю палітыку Беларусі, незалежнай Беларусі, можа прасоўваць гэты кандыдат? Гэта чарговы служка, чарговы салдат Лукашэнкі, якую будзе выконваць толькі тое, што карысна ў гэты момант дыктатару, гаспадару, а не тое, што важна, стратэгічна патрэбна для дзяржавы Рэспубліка Беларусь. А як вы персанальна ўспрынялі навіну аб прызначэнні менавіта Алейніка? Пазітыўна, негатыўна, якія у вас былі думкі? Ніяк. Я ведаў пра тое, што гэта так магчыма быць, і ўжо і першую кандыдатуру называў, але ну, скажу так, ну, конечно, калі ведаеш чалавека, можа, з ім сустракаўся, размаўляў шмат гадоў, ты разумееш ужо яго характар, паводзіны. Можа, ў нейкім сэнсе гэта лягчэй і зразумела. Да, я не хачу сказаць, што я не разумею адносную рызыку таго, што Алейнік, карыстаючыся кантактамі, дарэчы, у Вялікабрытаніі, ён наладзіў даволі добрыя адносіны, працуючы амбасадарам. Але я думаю, тут яго дарожка хутчэй за ўсё ўжо нерэальна аднавіць. Брытанцы не пойдуць на камунікацыю з рэжымам Лукашэнка, але ўсё ж такі ведае яго вот гэтыя рысы і прафесійныя, і плюс кантакты на захадзе. Ну, у мяне гэта выклікае нейкую засцярожанасць, што хтосьці захоча гэта скарыстаць, нават не тое, што ён прапануе, а што захад любіць пагаварыць, паразмаўляць, падыскутаваць, падумаць, напісаць план з некалькіх пунктаў, план, які будзе нічога не мець у сэнсе змены ў Беларусі, але сказаць, ну мы ж пайшлі ў дарогу, мы ж пайшлі ў дыялог, мы ж акно прыадкрылі у камунікацыі. І вось я баюся вось гэтага элемента. Ну, але дзеля гэтага мы і працуем, каб гэтага не дапусціць, каб ілюзія не была створана, на якой была бы пабудавана стратэгія на саломенных нагах, якая проста разваліцца. І зноў па галаве, дарэчы, стукнець той жа Захад, як не аднойчы. Палітыка Захаду адносна да Лукашэнка апошнія гады, асабліва з 20-го года, прывяла да таго, што сёння ва Ўкраіне вайна. Калі бы Захад разумеў ролю Лукашэнкі, як ён не разумее сёння ў гэтай сітуацыі, то вайны магчыма было бы і пазбегнуць, альбо яна не была бы такой жудаснай, якая ёсць сёння. Гэта стратэгічная памылка нашых заходніх партнёраў. Я гавару гэта адкрыта і ў гэтым перакананы. Але у мяне тут ёсць пытанне, таму што як бы дэмакратычныя сілы ад пачатку гаварылі пра тое, што мэта перамовы з рэжымам для таго, каб вызваліць палітвязняў, арганізаваць новыя выбары і так далей. Ці не наяўнасць такіх людзей, як Алейнік, які як бы больш пралібіральныя, менш не выхадцы сілавога блока нарэшце, так? Ці не наяўнасць такіх людзей, як бы спрыяе таму, каб пасля ў нейкі момант можна было арганізаваць нейкія перамовы з рэжымам? Па-першых, вы кажаце, дэмакратычныя сілы гаварылі пра перамовы. Давайце больш дакладна. З вуснаў Паўла Латушкі, як кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення, нават як чальца аб'яднанага пераходнага кабінета, вы гэтага не чулі. Мы ўстрымаліся тады з падтрымкай той кампаніі. Мы не сталі пярэчыць, бо з павагай ставімся да ініцыятараў гэтай кампаніі, але мы не лічым, што гэта слушны падыход. Мы лічым, што толькі моцны жорсткі ціск на рэжым Лукашэнка можа змусіць яго да змену сваёй палітыкі. Я тут схільны падтрымліваць падыходы і Андрэя Саннікава, які казаў, што дзякуючы санкцыям ён выйшаў на волю. Захад недастаткова ціснець, ён не выкарыстоўвае ні інструментарый, а санкцыі нават персанальна на сям'ю Лукашэнкі, на яго грошы, на яго маёнтак,
на яго магчымасць летаць самалётам Боінг, на тое, што яго алігархі як пачуваюцца. Ён не скарыстоўвае крымінальную адказнасць за злачынствы супраць. Дарэчы, сёння мы праводзім чарговую сустрэчу з заходнімі дыпламатамі па гэтаму пытанню, універсальнай крымінальнай юрысдыкцыі. Мы б'емся як галавой аб сценку. Яны не хочуць прымаць рашэнне, а я перакананы, ўсё ж такі мы праб'ем яе. Яны не скарыстоўваюць кейсы захопа самалёту, міграцыйнай вайны. Тут яшчэ шмат таго, што сёння знаходзіцца ў руках заходніх партнёраў, яны скарысталі. Вось калі мы ўсё гэта скарыстаем, калі мы пабудуем моцную сілу ва Украіне з нашага дабравольніцкага руху, калі будзем мець унутраннюю сілу, больш магутную, вось тады мы можам размаўляць аб перамовах, але аб якіх? Аб выкананні нашых умоваў. Бо інакш гэта ўсе перамогі, гэта проста адкаціцца. Да не, мы ўжо не адкацімся нават на некалькі гадоў таму назад. Гэта нерэальна. Нерэальная гісторыя вярнуцца ў 2019 год. Нерэальна. Тое, што створана сёння сістэма Лукашэнкі, яна ўжо не мае магчыма звароту. Аб якіх перамовах мы можам ісці? Канешна, калі мы сядзім у Мінску і хтосьці яшчэ застаецца з нелегітымнай улады, ну мы ж не будзем іх кідаць камянямі. Ну і трэба будзе аб чымсьці дамаўляцца, зноў жа такі, са злачынствамі дамаўляцца, ну, для мяне таксама нейкая дзікая сітуацыя. Ну, каб пазбегнуць, можа, жорсткіх сцэнараў Беларусі, я б не выключаў, але менавіта ў той момант, як я вам кажу, седзячы ў Мінску, але не так, што за мяжой мы зараз сядзім, давайце дамаўляцца, да. Паглядзім, пабачым. Я скажу, што трэба ўзмацняць ціск, нарашваць ціск і дамагацца ад нашых партнёраў, каб гэты ціск толькі павялічыўся. Калі яны гэта не зразумеюць, то фактычна мы будзем жыць у гэтым стане даволі доўга. Як вы думаеце, зараз Лукашэнка будзе выбудоўваць свае адносіны з Захадам? Якія мэты ён будзе ставіць перад МЗСам? Я вам кажу адразу. Алгарытм. Гэта Ватыкан. Гэта магчымая перамога ў вызваленні часткі палітзняволеных. За гэта нейкае паслабленне санкцый. Ну, гэта класіка. Чым займаўся Лукашэнка заўсёды? Галоўнае, каб заходнія партнёры стаялі моцна на пазіцыі, павінны быць вызвалены ўсе. Немагчыма дзяліць. І дабівацца, канешна, трэба кожнага, але стаяць прынцыпова на пазіцыі. І адмена санкцій тут не з'яўляецца падставы, бо санкцыі ўведзены за вайну супраць Украіны, і за захоп самалёта, і за міграцыйную вайну, і перадусім за правы чалавека, які парушаюцца. Так што, за што будзем тут разменьвацца? Гэта нерэальна. Мы павінны прымаць удзел у гэтым, і мы кажам усім заходнім партнёрам аб недапушчальнасці такой сітуацыі. Вось, ну, я думаю, што ў гэтым рэчышчы пойдзе размова. Што яшчэ можа быць скарыстана? Ці рэальны сцэнарый, што Лукашэнка запрапануе Захаду, я перапыняю падтрымліваць Расію, нерэальны. Я зменшаю падтрымку Расіі, нерэальны. Нейкія касметычныя крокі, які ён схоча са згодай Пуціна прадаць Захаду, магчымы, але я не веру, што на гэта даць згоду Пуцін. Фінансавая і эканамічная сістэма сёння Беларусі абсалютна залежыць ад Расіі. Гэта факт, і эканоміка Беларусі завязана на Расію, фінансавыя інструменты з нашых крыніцаў, сродкаў не так праблематычна ў бюджэце атрымаць, бо Расія ўсё фінансуе. Так што сёння Лукашэнка адвярнуцца ад Пуціна не можа і не зможа. Так што наша стратэгічная задача з'яўляецца перамога Украіны, падтрымку Украіны, змена сітуацыі ў Беларусі толькі магчыма пасля гэтага. Канешне, могуць быць розныя сцэнары, але менавіта ў напярэдадні перамогі, ці падчас перамогі, ці пасля перамогі. Вось гэта наша, я думаю, на сённяшні дзень і на перспектыву, бо для нас важна, каб Украіна заўсёды заставалася нашым стратэгічным партнёрам. Павел, хочу вас спытаць, як у чалавека, які шмат год адпрацаваў у МЗС, побач з алейнікам, які таксама шмат год аддаў сістэме. І што вы можаце сказаць пра яго як пра чалавека, якім вы яго запомнілі? Ён усё сваё жыццё працаваў менавіта на заходнім накірунку, у розных заходніх краінах. І шмат гадоў, вельмі шмат гадоў, лічылася, што ён можа стаць наступным міністрам замежных справ, але як бы перашкаджала яму заскокнуць на гэты пьедэстал менавіта фігура Уладзіміра Макея, які ў 2012 годзе быў прызначаны на гэтую пасаду і потым як бы стаў такім сапраўдным старажылам беларускай дыпламатыі. Але алейнік заўсёды быў дзесьці побач, і вось адно з галоўных пытанняў было
пра тое, ці калі ён будзе вяртацца з амбасаду Вялікабрытаніі, ці можа быць насамрэч ён заменіць Уладзіміра Макея на гэтай пасадзе. Тады гэта не адбылося, бо ён вярнуўся ў 2020 годзе. Вось, а Уладзімір Макей застаўся пры сваёй пасадзе. Пры гэтым, ну, яго характарызуюць людзі, якія запрацавалі як сапраўднага такого дыпламата, мяккага, інтэлігентнага, які умее працаваць з людзьмі, з калектывам, які не мае аўтарытарнага стылю кіравання людзьмі, які ведае, як працуе заходняя дыпламатыя. Ну, вось, неяк так я бы, здаецца, яго характарызаваў, як калі ў 20-м годзе працаваў у Міністэрстве замежных справ, вось апошні месяц я менавіта курыраваў таксама беларускую амбасаду Вялікабрытаніі, тады Сергей Алейнік, ён быў яшчэ амбасадарам Беларусі ў Брытаніі. Ну і, у прынцыпе, камунікацыя з той амбасадай была даволі эфектыўная, добрая, то бок вось такого пункту гледжання, калі не браць нейкія маральныя якасці, маральныя каштоўнасці, якія, на жаль, магу ацэньваць толькі па таму факце, што ён застаецца працаваць у сістэме. Вось як професіянал з такой сугуба професіянальнай часткі, так? Ну вось, мне здаецца, ён такі, ну, сапраўды выбітны дыпламат. Што пра яго кажуць зараз? Магчыма, вы падтрымліваеце з кімсьці са стасункі з былых МЗСаўцаў. Што пра яго раней казалі ў МЗСе? Вось проста сярод чутак, сярод абмеркаванняў, які быў яго вобраз? Ён, па-першае, датычны быў да размарозак стасункаў Беларусі з еўрапейскімі краінамі яшчэ папярэднімі, так? Вось, пасля 2010 году размарозка адносінаў з еўрапейскімі краінамі адбывалася праз мальтыйскі ордэн, праз Святы прэстол, і менавіта Сергей Алейнік з'яўляўся і з'яўляецца амбасадарам Беларусі вось пры гэтых дзяржаўных утварэннях. Менавіта праз іх вось пачыналіся гэтыя кантакты на захадзе ў Еўропе, а потым яны ўжо лабіравалі нейкае пацяпленне ў адносінах. Праз іх таксама атрымлівалася нейкая камунікацыя, дыялог. У самога Сергія Алейніка, у яго ёсць цесныя не толькі прафесіянальныя, але і асабістыя кантакты і ў мальтыйскім ордэне, і ў Ватыкане, таму я думаю, што вось і зараз ён гэта будзе гэтыя кантакты будзе выкарыстоўваць. Калі казаць пра тое, што зараз, так, ну, я не ведаю, з нейкай асабістай якасці, ну, ў 2020 годзе ён застаўся ў сістэме, ён не выказываўся неяк там катэгарычна ці прынцыпова, не падтрымліваў народныя патрабаванні, але з іншага боку і не вылазіў на экран, як некаторыя іншыя яго калегі, якія крычаць пра тое, што ўсё Беларусі там трэба пазбаўляцца шматвектарнай палітыцы і ісці проста з братамі-расіянамі, так, утварацца ледзьве не ў адну краіну і там разам захопліваць гэту краіну, бо такія дыпламаты таксама ёсць. Сергей Алейнік гэтым не займаўся. Але пры гэтым ён, ну, працягвае падтрымліваць рэжым, ён сустракаўся і ў 20-м, а пасля годзе з еўрапейскімі заходнімі дыпламатамі, распавядаў ім всю вось гэтую прапагандыскую ересь пра тое, што там і Захад, і рэвалюцыю спрабаваў арганізаваць, і пра тое, што кандыдаты у прэзідэнты, яны там нейкія здраднікі дзяржавы, так, і пра тое, што палітзняволеных у Беларусі няма. Ну, то бок, всю гэтую афіцыйную рыторыку ён паўтарае. Просто, што ён не публічна, можа, так, не ведаю, не запэцкаў сябе вось такімі абсалютна катэгарычнымі, недапушчальнымі заявамі, якія пагражалі яго таксама вобразу такого больш канструктыўнага чалавека. Таму само прызначэнне Сергія Алейніка на гэту пасаду я б разглядаў як такі, ну, не толькі пазітыўны крок, але магло быць нашмат горш, то бок для самога МЗСа тое, што прызначылі дыпламата кар'ернага, які ведае, як працуе Міністэрства замежных справ, які мае кантакты з заходнімі краінамі, які, зноў ж такі, гэта не нейкі сілавік у пагонах, які будзе там муштраваць дыпламатаў, гэта, ну, не самае дрэнна. Ну, і гэта таксама нам трошачку падказвае, якія задачы Александр Лукашэнка збіраецца ставіць і Алейніку, і Міністэрству замежных справ. Давайте пра гэта паразважаем, што гэта можа быць. Якія крокі Алейніка чакаюцца зараз Лукашэнкам? Ну, глядзіце, я зноў паспрабую паразважаць вось адваротна, так? Александр Лукашэнка прызначае апошнія два гады вакол сябе менавіта людзей сілавых структураў. Ён прызначыў на пасаду
прэм'ер-міністр чалавек, які вельмі блізкі так да сілавікоў. Ён прызначыў на пасаду кіраўніка яго адміністрацыі, чалавека таксама сілавых структур. Ён прызначае сваімі памочнікамі людзей у рэгіёнах, таксама сілавікоў было. Ён прызначае амбасадарамі нават людзей з сілавых структур. І абсалютна было б лагічна, ці я не ведаю, цалкам зразумела, вось гэта ішло ў гэтым трэндзе, ў логіцы Лукашэнка прызначыць сюды некага чалавека, які меў бы гэты вопыт хаця б нейкі сілавы. У Сергея Леніка такого вопыту няма. То бок, гэта таксама паказчык, можа быць, паказвае нам на тое, што кампетэнцыі яго як дыпламата патрэбна Александру Лукашэнку нашмат больш, чым яго вось нейкі сілавы досвед. Нягледзячы нават на тое, што Беларусь як краіна удзельнічае, падтрымлівае акупацыю украінскіх тэрыторый, захоп яе Расіі. З іншага боку, ён мог прызначыць, улічваючы вось тое, наколькі глыбока, у якую глыбокую залежнасць вось рэжым Александра Лукашэнкі ператварае Беларусь з 2020 году, ён мог бы прызначыць нейкага чалавека, які вось такі русафільскімі нейкімі заявамі спрабуе ствараць свой імідж. Бо такія людзі таксама былі, яны на тэлебачанні ёсць, нават сам Владзімір Макей, ён у 2021 годзе казаў пра тое, што ўсё, шматвектарнасць не актуальная, трэба як бы вось сыходзіць з таго, што ў нас зараз ёсць адзін галоўны вектар. Алень пакуль пра гэта не казаў прынамсі, так? То бок ён дакладна ніякі не русафіл. Я паўтаруся, чалавек, які працаваў на заходнім накірунку ўсё сваё жыццё і падтрымліваў падтрымлівае кантакты з заходнікамі з 2020 нават пасля 2022 году. Амбасадары заходнія менавіта з ім сустракаліся, асабліва ў 2020 годзе, так? Ну і зараз я думаю, што будзе такіх шмат вельмі чаканняў таксама на заходнім накірунку, улічваючы, што там на захадзе счытаюць гэты сігнал Лукашэнкі ці прызначэнні, як тое, што ён не збіраецца поўнасцю ізаліравацца, што ён усё ж такі зацікаўлены ў тым, каб гэтыя камунікацыі былі ці падтрымліваліся. Вось я гэта таксама чытаю так, што Лукашэнка, прызначаючы Алейніка, для яго менавіта цікавы яго досвед заходні, яго дыпламатычны досвед. Ні сілавіка, ні русафіла, вось менавіта дыпламата, прафесіянала, кар'ернага дыпламата. І я думаю, што на захадзе таксама захочуць яго пачуць, захочуць сустрэцца, каб зразумець, чаму так прызначылі менавіта яго, ці ёсць нейкія змены ў пазіцыі вось беларускай дзяржавы Александра Лукашэнкі. Можа быць, пры прызначэнні яму нейкія ставіліся новыя задачы, ці я не ведаю, умовы, ці інфармацыю, якую ён хацеў бы перадаць заходнікам. Я думаю, што, канешне, Сергей Алейнік будзе ў гэтым карыстацца. Але, безумоўна, тут адной толькі інфармацыі, нейкі слова, абяцанню недастаткова. І я думаю, што тэарэтычна мы можам пабачыць нейкія такія больш сур'ёзныя крокі ў тым сэнсе, што Сергей Алейнік, напрыклад, павязе вось гэтую прапанову, якую нядаўна агучыў іншы беларускі дыпламат Амбразевіч наконт транспарціроўкі ўкраінскага зерня праз тэрыторыю Беларусі, што нібыта там ніякіх умоваў дадатковых для таго, каб зерні ішло, няма. І, канешне, калі разам уявіць, што вось такая прапанова будзе не проста новы чалавек, кар'ерны дыпламат, які там будзе вешаць гэтыя шматвектарныя абяцанкі ці там на ўшы заходнім дыпламатам, так, а яшчэ нейкая такая кампрамісная ці канструктыўная прапанова, такі жэст добрай волі для Сергія Алейніка, то гэта, канешне, можа стаць нейкім такім крокам насустрач заходнікам, і яны таксама, я думаю, захочуць падтрымаць гэту тэндэнцыю. Гэта, зноў ж такі, не будзе значыць, што гэта пачаўся нейкі гандаль, але яны ацэняць, я думаю, гэта як такую гатоўнасць Лукашэнкі паспрабаваць нешта там прынесці. Ну, але паглядзім, гэта пакуль толькі такія спекуляцыі на тую тэму. У цяперашняй канфігурацыі сіл, якая ёсць вакол Лукашэнкі, роля Алейніка і МЗС-а, яна ўвогуле ў чым заключаецца? Яна, наколькі ў іх вялікая вага зараз? Ці ёсць яна ў прынцыпе? З Лукашэнкам, мне здаецца, ўсё зразумела. Без Лукашэнкі, ў прынцыпе, такія рашэнні. Там шмат было людзей, якія паўтаралі і паўтараюць нават на для незалежных медыя, кажучы, што там все Лукашэнка абсалютна не самастойная фігура, нібыта там і міністр замежных справ ўжо ў Маскве прызначаецца. Ну, безумоўна, прызначэнне Алейніка пацвярджае, што гэта не так. Бо для Масквы, канешне, былі нашмат больш прыемныя фігуры на гэту пасаду, але Лукашэнка абраў вось менавіта яго.
Сам алейнік, безумоўна, гэта частка, як і МЗС, частка абсалютна беларускай рэжымы, беларускай сістэмы, і ён не будзе гуляць там нейкай асобнай ролі, так, ён будзе выконваць загады і выконваць задачы, якія перад ім ставяцца. Якога сігналу ад алейніка могуць чакаць еўрапейскія дыпламаты? Сігнала пра тое, што беларускія ўлады будуць гатовы ісці на хоць нейкія кампрамісы ці саступкі, бо пакуль, вось калі прааналізаваць магчымасці размарозкі, так, пэўнай у адносінах, ну, іх вельмі складана пабачыць, бо нават некай павесткі я, напрыклад, вось ва ўмовах зараз я не бачу. Александр Лукашенко не хоча саступаць. Ён, ну, мог бы выпусціць палізняволеных, ну, хоць заўтра, усіх, абсалютна. Нават самых такіх прынцыповых яго супернікаў, як Ціханоўскага, Бабарыку, Калеснікаву, нічога б не змянілася ў Беларусі за гэта. Рэвалюцыя б не пачалася, бо не спыняючы рэпрэсіі, ён можа гэтых людзей лёгка вярнуць у турму. Але б гэта стала такім вельмі моцным крокам насустрач еўрапейцам для таго, каб яны былі зацікаўленыя ў тым, каб гэты дыялог пачаць. Але ён гэта не робіць. Чаму? Ну, бо ён выставляе пэўны кошт за гэты свой крок. Ён не хоча, каб гэта выглядала, што ён нібыта саступае пад ціскам эканамічных санкцый, не хоча выглядаць слабым. Таму ён гандлюецца абсалютна за кожнага чалавека, ці гандлюецца за гэтыя саступкі, спрабуючы атрымаць за вызваленне палізняволеных зняцце самых балезненных санкцый. Гэта санкцыі на калійнае ўгнаенне, санкцыі на нафтаперапрацоўчыя прадукты, магчыма там на банкі, так, дазвол беларускім таварам зноў трапляць на еўрапейскія рынкі. Бок ён бы вельмі хацеў, каб гэта адбылося. Але праблема ў тым, што чаканні еўрапейцаў ад яго яны таксама нашмат больш высокія, чым тое, што хоча прадаць ім Лукашэнка. Аднаго вызвалення палізняволеных недастаткова, калі ты не спыняеш рэпрэсій. Там людзі цалкам разумеюць, што палізняволеных, калі ты выпусціш, калі рэпрэсіі не спыніць, працягваць, вось, катаваць людзей, ці там трымаць ім такім у атмасферы страху ў Беларусі, то яны з'явяцца на заўтрашні дзень новыя, так? І ён заўсёды будзе іх трымаць у закладніках, толькі што ўмовы гэтых закладнікаў яны будуць зараз там не на акрэсці, на у сваім доме, але ўсё роўна пад кантролем гэта рэжым. А ці іх трэба будзе тады вымушаць з'язджаць з краіны, але ўсё роўна, ну, з'явяцца новыя людзі. Таму яны, канешне, не гатовы ісці проста на такі вялікія саступкі, такія сапраўды значныя, пра тыя санкцыі, якія я казаў, эканамічныя, здымаць іх толькі за вызваленне палізняволеных. Яны чакаюць больш нейкіх сур'ёзных крокаў, гэта спыненне рэпрэсій, але нават больш важны, гэта той, каб Беларусь з вайны, ну, дыстанцавалася, так, памяншала сваю ролю ўдзелу ў гэтай вайне, бо зараз тренд ён відавочны. Лукашэнка ўсё больш і больш уцягваецца ў гэту вайну. Ён не толькі прадстаўляе там пляцоўку, не толькі перадаў гэтыя аэрадромы, якія зараз кантралююцца расійскімі генералами, так, з якіх бамбяць украінскія гарады, робяцца вось гэта ваенныя злачынствы ў Украіне. Ён абучае мабілізаваных людзей, беларускія інструктары нават працуюць з імі, параненыя в Украіне, яны лікаваліся в самым пачатку агрэсіі, працягваюць лікавацца зараз, нават гэта мабілізаваныя таксама карыстаюцца гэтай гражданскай медыцынскай інфраструктурай у Беларусі. Беларусь перадае тэхніку, там толькі за кастрычнік там сотня танкаў, так, там 60 з лішнім БМП было перададзена. Шые форму для расійскіх новых вось гэтых ваеннаслужачых, амуніцыі перадаюць, так, снаряды, таксама дзясяткі тысяч тонн з лютага. І вось гэта ўсё, яно нашмат больш важна, калі ўжо зусім такім шчырым там быць, то, ну, гэта нашмат больш важны фактар, чым палізняволены. Гэта тое, чаго менавіта ад Лукашэнка чакаюць найбольш, каб у Украіне не было небяспекі, каб Беларусь не ўтварала вось гэтую небяспечныя рызыкі для Украіны. Але ці можа Александр Лукашэнка нешта прапанаваць? Вось і тут я не ўпэўнен. Я думаю, што не. Я думаю, што ён не кантралюе заходы, выхады расійскай арміі на яго тэрыторыю. Ён не можа проста сказаць, ведаеш, Владзімір Владзімірович, усё, як бы, хопіць, хай выходзіць. Не, ён гэта не можа зрабіць і ў Брусэлі, і ў Вашынгтоне гэта разумеюць. І таму, ну, вось я так доўга адказваю, так, але вось таму менавіта няма асабліва пра што казаць.
зараз пазіцыі бакоў іх чаканні адзін ад аднаго нашмат вышэйшыя, чым тое, што яны могуць адзін аднаму даць ці саступіць. І вось з'явіцца магчымасць для размарозкі ці там для пачатку нейкага дыялогу толькі калі нехта з іх ці абодва яны пойдуць на нейкія саступкі. Але відавочна, што кожная з іх зараз чакае, што вось нібыта мяч як бы на баку іншага боку. І я думаю, што ў першую чаргу, канешне, ад самаго Лукашэнкі залежыць, ці гэта размарозка будзе ці не. Бо яго з 20-го года кожны дзень былі умовы для таго, каб размарозку пачаць. Ён проста не хоча. Ён не хоча вызваляць палізняволеных, бо лічыць, што зараз гэта не прынясе яму тое, што ён хоча. Таму ён працягвае займацца тым, чым займаецца. Дзякую, Павел. Дзякую, сябры, што былі з намі. Гэта быў ток-шорт, кароткія выпускі на актуальныя тэмы. Глядзіце нас на канале ток, стаўце лайкі, падпісвайцеся і пішыце вашы каментары. Дзякую, што вы з намі.